каштоўны, нашы сэрцы зберагае. За любоў Тваю прыносім тое ўсё, што сёння маем. Сэрца Бога шчыра просім, хай жа нас не пакідае. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Касцёл сёння ўспамінае святога Вінцэнта, дыякана і мучаніка. Праз яго заступніцтва будзем прасіць Пана Бога ў нашых інтэнцыях, якія ёсць у глыбіні свайго сэрца. Ксёндз Аляксандр моліцца ў інтэнцыях, якія былі прачытаныя перад святой Імшой да Божай міласэрнасці, каб ва ўсім збылася святая воля Божая. Я малюся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, для жывых Божым благаслаўленні і патрэбных ласках, для памерлых радасць жыцця вечнага у Валадарстве Нябесным. Перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, спашлі на нас ласкава Твайго Духа. Няхай нашы сэрцы напоўніць такая любоў, якая дапамагла святому Вінцэнту мучаніку мужна перанесці ўсе пакуты. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне паслання да Габрэяў. Браты, цяпер жа ён атрымаў настолькі вышэйшае служэнне, наколькі стаў пасрэднікам лепшага запавету, заснаванага на лепшых абяцаннях. Калі б першы запавет быў беззаганны, не шукалі б месца для другога. Бо як дакор ім гаворыцца: «Вось надыходзяць дні, кажа Пан, і я ўстанаўлю з домам Ізраэля і домам Юды новы запавет, не такі запавет, які ўстанавіў я з айцамі іхнімі ў дзень, калі ўзяў іх за руку, каб вывесці іх з егіпецкай зямлі, таму што яны не вытрымалі ў маім запавеце, і я перастаў клапаціцца пра іх, кажа Пан. Вось той запавет, які я заключу з домам Ізраэля пасля гэтых дзён, кажа Пан, я ўкладу законы мае ў розум іхні, і на сэрцах іхніх напішу іх, і буду для іх Богам, а яны будуць для мяне народам. І ніхто больш не будзе вучыць бліжняга свайго, і ніхто свайго брата, кажучы: «Пазнай Пана», таму што ўсе яны, ад малога да вялікага, будуць ведаць мяне, таму што буду міласцівы да несправядлівасці іхніх, і больш не буду ўспамінаць іхніх грахоў. Кажучы пра новы запавет, ён абвяшчае састарэлым першы, а тое, што становіцца даўнім і старэе, блізкае да знішчэння. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. Міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. Пакажы нам, Пане, сваю міласэрнасць і дай нам сваё збаўленне. Сапраўды, Яго збаўленне блізкае для тых, хто баіцца Яго. І слава Божая будзе жыць на нашай зямлі. Міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. Міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. Справядлівасць і спакой пацалуюцца. Вернасць вырасце з зямлі, а справядлівасць будзе пазіраць з нябёсаў. Міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. Пан адорыць нас шчасцем, а зямля наша дасць свой плён. Справядлівасць пойдзе перад ім і паставіць на шлях крокі свае. Міласэрнасць і вернасць сустрэнуцца разам. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Бог у Хрысце паяднаў з сабою свет, даючы нам слова паяднання. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе. У той час Езус узышоў на гару і паклікаў да сябе тых, каго сам хацеў. І яны прыйшлі да яго. І выбраў 12, якіх і называў апосталамі, каб яны былі з ім, каб паслаць іх прапаведаваць і каб яны мелі ўладу выганяць злых духаў. Выбраў іх 12: Сымона, якому даў імя Пётр, Якуба, сына Зебядзея, і Яна, брата Якуба, і даў ім імёны Боанергес, што азначае «сыны грому», і Андрэя, і Філіпа, і Барталамея, і Мацвея, і Тамаша, і Якуба, сына Алфея, і Тадэвуша, і Сымона Кананіта, і Юду Іскарыёта, які і выдаў яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сённяшняе Евангелле, якое перад хвілінай пачулі, вельмі важнае для ўсяго Касцёла, бо сапраўды тут маем як бы пачатак Касцёла, паяўляецца гэты падмурак, апосталы, паяўляюцца, як мы бачым, і Сымон, якому Езус даў імя Пётр, і іншыя апосталы, імёны якіх, напэўна, мы ведаем. Але калі так глыбей прыгледзецца гэтай Евангелію, то можна ўбачыць такую істоту нашага хрысціянскага жыцця і галоўнае заданне, якое маем выконваць. Бо так паслухайце уважна, як тут напісана. І выбраў 12, якіх і назваў апосталамі, каб яны былі з ім. Каб яны былі з ім, каб яны былі з Езусам. У польскім тлумачэнні яшчэ так лепей напісана, каб таварышылі Езусу. І гэта ёсць галоўнае заданне нашае — быць з Езусам. Можа, канешне, гэта выконвае, але яно вельмі важнае, каб з гэтага распачынаць. Бо потом ідуць іншыя абавязкі, якія даны апосталам, каб паслаць іх прапаведаваць, каб мелі ўладу выганяць злых духаў. Але ўсё бярэцца, усе сілы убяруцца ад гэтага прабывання з Езусам Хрыстом. Гледзячы так спаткаў такое сацыяльныя такі опросы, дзе пыталіся айцоў, як, ну, бацькоў у сем'ях, як на іх жыццё, што змяніла ў такіх адносінах з дзецьмі гэты час такі каранавірусу і пандэміі. І так 30% з гэтых апрошаных адказалі, што тое, што яны былі блізка сваімі сем'ямі, што увесь час маглі так паразмаўляць з імі, яно яшчэ больш узмацніла іх такія бацькоўскія адносіны са сваімі дзецьмі. І было так напісана, што прычыніліся две вельмі простыя рэчы, што былі з імі і што папросту размаўлялі. І поэтому у нашым хрысціянскім жыцці прабыванне з Езусам вельмі важнае, бо яно нас узмацняе. І поэтому сапраўды трэба прыходзіць як найчасцей на малітву, трэба прыходзіць у яго прысутнасць, трэба прасіць, каб Бог даў сілы. Так, калі адбываецца разважанне над Словам Божым, заўсёды так ёсць адна такая вельмі важная справа, пад канец ужо медытацыі ёсць такое пытанне: якую ты пастанову сабе абярэш на гэты дзень? І, можа, такой сапраўднай пастановай кожнай раніцы хай будзе такая ў нас пастанова, каб усё, што я раблю, всё рабіў з Езуса, каб кожную хвіліну, якую я жыву, каб я жыў з Езусам. Папрасіць Езуса, каб Ён быў ва ўсіх маіх абавязках, каб Ён дапамагаў мне. Як жа гэта вельмі важна, каб Езус быў на першым месцы ў маім жыцці. Праз заступніцтва апосталаў і ўсіх святых узнясём да Бога нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за паўсюдны Касцёл, пабудаваны на фундаменце апосталаў і прарокаў, каб сваю еднасць будаваў у духу ўзаемнай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянаў, якія адышлі ад прынятай калісьці веры, каб распазналі ў сваім жыцці Бога, які заклікае іх да навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў, каб усвядомілі адказнасць за рэлігійнае выхаванне сваіх дзяцей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каго Езус кліча за сабою, каб знайшлі моц для пераадолення ўсіх цяжкасцяў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных на гэтай святой Імшы, каб наша вера і жыццё садзейнічалі пашырэнню Божага валадарства на зямлі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх дабрадзеяў і ахвярадаўцаў, просячы Божых ласк і Божага благаслаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, у якіх адпраўляецца святая Імша, каб ва ўсім споўнілася святая Божая воля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане, выслухай у сваёй дабрыні нашыя просьбы і ўчыні, каб мы, радуючыся Тваім дарам, праслаўлялі Цябе, Даўцу ўсялякага дабра, праз усе вякі вечныя. Амэн. 168. Міра святая, Сына калыхала, шчыра з любоўю, так яму спявала: Люленькі, люлі, ты маё дзіцятка, люленькі, люлі, кветка немаўлятка, з неба анёлы на зямлю прыбудзьце і супакоем пестунамі будзьце, люленькі, люлі, Божа наша сонца, люленькі, люлі, валадар бясконцы. Маліцеся, каб бачыў ахвяру, прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх, на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары сваім благаслаўленнем і запалі ў нашых сэрцах агонь любові Тваёй, з якой святы Вінцэнты мужна перанёс мукі і атрымаў вянец перамогі, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа. Ты праз мучаніцтва святога Вінцэнта паказаў цуд сваёй ласкі, бо ён, наследуючы Хрыста, уславіў Тваё імя, праліўшы кроў за веру. Па Тваёй волі моц выяўляецца ў слабасці. Ты умацоўваеш слабых людзей, каб яны сведчылі аб веры, праз Хрыста Пана нашага. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, біскупам нашым Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад грахоў і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Грехи мои, разозление мне открыл, стал для меня Христос. Будь прославленный Боже наш, что для тебя учинил славу, как показать любовь мою, волю твою завжди приймать, і серце чистим заховать. Езу, не покидай меня, моя душа тобой живе, у Мужнасць, цярпенне памажы, вытрымаць у Тваёй любві. У час цярпення памажы, вытрымаць у Тваёй любві. Молімся. Міласэрны Божа, няхай найсвяцейшы сакрамант, які мы прынялі, дасць нам духоўную сілу, якая святога мучаніка Вінцэнта зрабіла верным Тваёй службе і дапамагла яму перамагчы ў цярпенні. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Бог заўсёды пахвалёны. З намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамант, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, з намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамант, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамант, наш нябесны тэстамэнт. Навэнна да благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, заснавальніка міхаліцкіх арданоў. Дзень другі. Ахвяруем у інтэнцыі з падзякай Пану Богу за 100 год зацвярджэння ордэна святога Міхала Арханёла з просьбай аб новых святых лічных пакліканнях да службы святарскай, законнай і місійнай. Кір'е элейсон. Хрысце элейсон, Кір'е элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Святая Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас. Святы Арханёле Міхале. Маліся за нас. Святы Анёле Ахоўніку. Маліся за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч. Маліся за нас. Заснавальнік міхаліцкіх супольнасцяў. Маліся за нас. Сапраўдны шанавальнік анёлаў і святых. Маліся за нас. Узор святасці і самаадданасці. Маліся за нас. Пярліна пакоры. Маліся за нас. Прыхільнік малітвы. Маліся за нас. Шанавальнік Эўхарыстыі. Маліся за нас. Адданы беззаганнай Маці. Маліся за нас. Апостал дабрыні. Маліся за нас. Праваднік міласэрнасці. Маліся за нас. Прыклад сціпласці і працы, Маліся за нас. Узор цярплівасці, Маліся за нас. Выхавацель дзяцей і моладзі, Маліся за нас. Суцяшальнік пагарджаных, Маліся за нас. Пастыр самотных, Маліся за нас. Заклапочаны справамі Айчыны, Маліся за нас. Каб мы ўзрасталі ў веры, надзеі і любові, Маліся за нас. Каб мы змагаліся за збаўленне душаў у бяскроўным баі, Маліся за нас. Каб мы ўмелі прыносіць сябе ў ахвяру, Маліся за нас. Каб мы перамагалі асабістыя, нацыянальныя і грамадскія заганы і залежнасці, Маліся за нас. Каб мы ўдасканальваліся ў цноце пакоры і паслухмянасці, Маліся за нас. Каб мы вызначаліся чуласцю сэрца, Маліся за нас. Каб мы баранілі самасвядомасці нашага народа, Маліся за нас. Каб мы былі верныя Богу і Касцёлу, Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Благаслаўлёны Браніслаў прысвяціў усё жыццё служэнню дзецям і заслужыў вянец хвалы у вышынях неба. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, Ты дазваляеш людзям быць прыладаю Тваёй невычарпальнай дабрыні. Учыні, каб па прыкладзе благаслаўлёнага Браніслава мы верна служылі Табе і ўсім сэрцам былі адданыя справе збаўлення людскіх душаў. Праз Хрыста, Пана нашага. Усемагутны, вечны Божа, які ўчыніў людзей прыладаю Тваёй бясконцай дабрыні, з пакораю Цябе просім аб кананізацыі слугі Твайго благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, святара, у яго клопаце аб збаўленні бліжніх, асабліва пакінутых дзяцей, праз яго заступніцтва. Адары нас ласкаю, аб якой цяпер у цішыні сэрца мы просім. А аб якой мы не вартыя прасіць. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Будзь праслаўлёны, усемагутны Божа, за дар абрання благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча. Праз яго Ты паказаў нам шляхі Тваіх прагненняў да кожнага з нас, асабліва вялікую любоў да кожнага чалавека. Дазволь нам, Божа, што звярнемся да Цябе словамі, якімі маліўся благаслаўлёны Браніслаў. Дзякуй Табе, Ойча, Бог усемагутны, што дзеля мяне Сына Свайго Адзінароднага спаслаў на зямлю, які цярпеў за мяне такія цяжкія мукі, і каб да Цябе маліўся за мяне. Амэн. Памолімся ў інтэнцыі святароў, братоў і сясцёр супольнасці святога Арханёла Міхала, каб былі верныя духоўнай ідэі свайго заснавальніка. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай. Сыну Свайму нас аддавай. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Пане Езу Хрысце, прысутны сярод нас у Найсвяцейшым Сакраманце, прыходзім таксама, як кожную пятніцу, прасіць Цябе аб Тваёй міласэрнасці для кожнага з нас, для нашых блізкіх. Асабліва хочам падзякаваць Табе за ўсе атрыманыя ласкі і дабрадзейства, якія кожнага дня на нас спасылаеш, і перапрасіць, што не выкарыстоўваем таго дабра, якім нас асвячаеш. Просім Цябе таксама ў тых інтэнцыях, якіх была справавана святая Імша, каб ва ўсім збылася Твая святая воля. Просім Цябе таксама ў тых інтэнцыях, якія носім у глыбіні свайго сэрца, а якія вельмі часта баімся сказаць на голас. Божа, Ты ўсё ведаеш. Ты ведаеш памкненне кожнага з нас. Ты ведаеш нашыя думкі, наш позірк, нашыя мыслі. Прымі усе нашыя дары, прымі наша жыццё, якое хочам злажыць у Тваю Божую міласэрнасць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, Поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў на адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Езу, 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 святая сястра Фаўстына. Маліся за нас. Таямніцу сакрамэнта вазваляйма шчыра ўсе. Траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што і паходзіць, да Отцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Ave Божы Богайце, о хлебе наш жывы, у сакраменце, слаўлю Пана, кожным моманце, о хлебе наш жывы, у сакраменце.